Евангелле паводле Марка. Езус убачыў мноства людзей і змілаваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастара, і пачаў іх многаму вучыць. Калі мінула ўжо шмат часу, вучні ягоныя, падышоўшы да яго, сказалі: « Месца гэта пустыннае, і гадзіна ўжо позняя. Адпусці іх, каб яны пайшлі ў навакольныя вёскі і паселішчы і купілі сабе чаго-небудзь з'есці. Ён жа сказаў ім у адказ: « Вы дайце ім есці. Яны сказалі яму: « Ці мы павінны пайсці і за 200 дынараў купіць хлеба і даць ім есці? А ён спытаўся ў іх: « Колькі у вас хлябоў? Ідзіце, паглядзіце. Даведаўшыся, яны сказалі: « 5 хлябоў і 2 рыбіны. Тады загадаў ім пасадзіць усіх групамі на зялёнай траве. І паселі групамі па 100 і па 50. Ён, узяўшы 5 хлябоў і 2 рыбіны, паглядзеў на неба, благаславіў і разламаў хлябы і даў вучням сваім, каб яны раздалі ім. І 2 рыбіны падзяліў на ўсіх. Усе елі і насыціліся. І сабралі 12 поўных кашоў кавалкаў і рэшты ад рыбы. А тых, хто еў хлябы, было каля 5000 мужчын.